Ёсць гульнявыя сусветы, памер якіх настолькі неабсяжны, што невядома з якога боку і падступіцца да яго, каб атрымаць суцэльны, так бы мовіць, экспірыенс і не сапсаваць уражанні. Бо чаканне ад сеттынга, пра які чуў ужо гадоў з 20, што мае армію апантаных прыхільнікаў, занадта вялікія. Вархаммер, святло бога імператара, мільёны ксенасаў ворагаў чалавецтва, болтар і касмадэсантнікі, выразы, якія мне прыйшоў час перанесці з раздзела мемаў і інтэрнэт-міфалогіі ды надаць ім пэўную форму. Моцнае жаданне нарэшце разабрацца. Не, разабрацца не атрымаецца, а вось паспрабаваць зразумець хоць нешта можна. І найлепшым, на мой погляд, варыянтам сучасных прапаноў будзе партыйная тактычная РПГ. Што як не ролевая гульня з сотнямі старонак дыялогаў і апісанняў цудоўна падыдзе на ролю гіда. Warhammer 40 000 Rogue Trader ці прыгоды вялікага гандляра, уладальніка святога патэнта на даследаванні і валоданне планетамі і сістэмамі прастора Каронус, узбочыны чалавечай імперыі. Таго месца, дзе пралягае франтыр і невядомы космас. Там далей ужо клятыя ксенасы, ворагі чалавецтва і распаўсюднікі ерасі, якіх, зразумела, без суда і сумненняў трэба нішчыць гартаваным жалезам. І вось на вастрыі гэтага пашырэння, верныя яго вялікасці імператару, шляхетныя роды вольных гандляроў, аднаму з іх валанцаўцаў і належыць наша кроў. Давайте тут зробім даведачку, чыста ліквідацыя непісьменнасці. Спачатку быў проста Вархаммер, дзе чалавекі біліся зоркамі, эльфамі і дэманамі, ну, чыста класіка фэнтазі. А потым стварылі крыху іншы Warhammer 40 000. Правильно, амаль тое ж самае, але наш сапраўдны свет праз 40 000 гадоў. Праўда, была ідэя дадаць 4000, але 40 не гучыць маштабней. З дэманамі, іншапланецянамі, гарматамі і генацыдам касмічнага памеру. Сусветы розныя, аматары, магчыма, таксама. Тут не скажу, якія там у іх адносіны адных да другіх, але бы паслухаў ад знаўцаў у каментарыях. Ёсць вялікі імперыум чалавецтва, які толькі і займаецца што пашырэннем тэрыторыі і выразаннем ерасі. Такая рэлігійная фанатычнасць, наступствы паўстання мясцовага скайнета каля плюс-мінус 18 000 гадоў таму. Тады людзі занадта даверыліся машынам і прастое ледзь не былі цалкам імі жа знішчаны. Чалавецтва, прайшоўшы цяжкі шлях барацьбы і аднаўлення, цяпер тэхналогіі ставяць пад жорсткі кантроль святароў і інквізіцыі. А ўсё, што можа хоць неяк нашкодзіць імперыі, будь то ксенасы, то бок любыя нелюдзі, ці людзі, што хоць крыху адхіліліся ад ідэй імперыума, гэта ерась і павінна быць выпалена. Такое вось неталерантнае 41 тысячагоддзе. Распрацоўкай гульні займаліся Owlcat Games, што дагэтуль зрабілі толькі 2 праекты і абодва не па сеттынгу Вархаммера, а Pathfinder'а, чарговы фэнтэзійны сусвет. 2 разы я гуляў у Pathfinder Kingmaker і толькі на другі здолеў пратрымацца болей за пару гадзін. Як вы зразумелі, інфармацыя пра распрацоўшчыка і маё стаўленне да іх творчасці насцеражыла. Але не будзем торкаць палкамі ў дэвелопераў за іх мінулыя заслугі, а паглядзім, што ж яны нарабілі са светам баявых молатаў. Рука майстроў, канешне, бачна. Мінімум гэта ўсё той жа рухавік Unity. Тыя же геймдызайнерскія хады, ідэі і аголам усё гэта мы бачылі і не раз. Невялікія лакацыі, ўзаемадзеянне з сусветам праз праверку навыкаў. Тыпу разабраць завал ці пераскочыць праз яго, прайшоўшы праверку на атлетыку. Падыміце руку тыя, хто гуляўшы ў шмат партыйных РПГ, такога не рабіў. Пры гэтым наша банда складаецца ажно з 6 персанажаў, што мне асабіста падаецца зашмат. 4 цалкам самадастатковы варыянт. Дык вось праверку той жа атлетыкі праходзіць герой з найвышэйшым паказчыкам. Зразумела, чтобы вы не сустрэлі на шляху, адзін з 6, ну, пэўна, валодае адпаведным навыкам на больш-менш прымальным узроўні, калі хоць крыху разнастайна іх паляпшаць. З паляпшэннем жа на першых парах ёсць пытаннічкі. Узроўні даюць ледзь не за кожную бойку, а падымаць трэба зноў, успомнім агульную колькасць, ажно 6 персанажам. Да гэтага дададзім, што кожны з іх мае асобнае паходжанне, амаль унікальны архетып і набор здольнасцяў, скілоў і пасівак. Гэта ўсё на пачатку гульні прывядзе да замяшання, можаце не сумнявацца. Апісанні, дзесяткі характарыстык, навыкі, таленты, формулы атрымання перавагі і банальнае неразуменне, што канкрэтна яны маюць на ўвазе пад адным ці іншым. Дзякуй, што большасць таго, што сустракаецца, можна ў гэты ж момант удакладніць праз даведку. Здаецца, што я гэтым усім не задаволены,
незадаволены? Не, просто я папярэджваю, што парог увахода ў гэтай гульні сапраўды высокі. Яна не збіраецца цацкацца з тымі, хто не чытае апісанне ці неўдумлівая торкае ў першае, што трапіць. Шчыра, гэтыя левелапы спачатку моцна раздражнялі, бо я не столькі біўся і разумеў геймплей, колькі чытаў па 10 разоў спіс скіловы апісанні. Лёгкім і забаўляльным ваяж у першыя 10-20 гадзін Вархаммера я бы не назваў. Але дакладна атрымаў задавальненне, на дзіва, бо чагосьці такога я даўно жадаў. Сесці і разбірацца па некалькі гадзін запар над галінамі развіцця, размеркаванні персанажаў у групе па ролях і так далей. Цяпер хоць ёсць час на гэта. Па-другое, я думаю, што падышоў з вялікім мехам авансаў цярпення, бо вельмі хацеў нарэшце даведацца пра сусвет баявых молатаў. Чытаю усе цыдулкі, апісанні і тэксты, выклікаю усе даведкі, каб ведаць асновы хто, каго і чаму. Наколькі тут усё кананічна я судзіць не магу, але падаецца, што пакрысе пачаў разбірацца. Той самы мех авансаў моцна схуднеў ад візуалу і графічнага складніка. Я цудоўна ведаю, што ў гульні галоўная сама гульня і як яна выглядае яшчэ нічога не азначае. Не трэба дзьмуць шчокі на чалавека, якому цудоўна зайшла на 100% Vampire Survivors. Але тут вельмі ўжо ўсё просценька, беднавата, з цьмянымі колерамі і малабюджэтненька. Ці мясцовыя дызайнеры і мастакі не самыя старанныя, ці з рухавіка Unity больш не выціснуць, не ведаю. Усе відосы выключна на ім і выключна геймплейныя. Выглядае шчыра як вітанні з канца нулявых і каб проста адсталі. Пытанне, наколькі гэта было наўмысна, а калі наўмысна, навошта? Што гэтым яны хацелі падкрэсліць? Раўненне на паспяховае па тыпу класічнай RPG апошніх 10 гадоў, як той жа Pillars of Eternity са сваёй прастатой, магчыма, што распрацоўшчыкі проста знаходзяцца на стадыі развіцця, дзе ўжо развіталіся з ізаметрычным Pathfinder'ам, але да паўнавартасных 3D RPG яшчэ не дараслі і зрабілі так, як зрабілі. Тут нават камеры ўжо можна варочаць, але яна ўсё яшчэ драўляная, не ўмеючы ўверх над стратэгічным планам бою ці ўніз, каб разгледзець хоць штосьці праз аб'екты, што замінаюць. А павелічэнне літаральна выглядае як павелічэнне простай 2D-мадэлі карцінкі са стратай якасці. Дзіўна, але даравальна. Спадзяемся на наступны праект навучацца. Разумееце, гэта як з Baldur's Gate 3. Тыя, хто гуляў у Divinity Original Sin 1 і 2, бачаць яе паўсюль у браме Балдура. Ім відавочна, адкуль шмат якіх механік. Так і тут з Pathfinder'ам і Вархаммерам. Чорт, я ж гаварыў не ўспамінаць пра мінулае, але ніяк не ўстрымацца. Сябры, раблю ўнёсак і праўку ў ўжо запісаны агляд, што раблю вельмі рэдка. Я паглядзеў, што другая частка Pathfinder'a, Wrath of the Righteous, у якую я не гуляў, у адрозненні ад Kingmaker'a, што згадваў раней, вельмі падобна на Rogue Trader. І робіцца цалкам відавочна, з чаго канкрэтна былі ўзяты асновы да прыгод вольнага гандляра, і дзе яны ўжо вучыліся ў 3D. Там усё гэта, і 6 персанажаў, і люты Friendly Fire, і шмат чытаніны і астатняе. Толькі што клетачак хадоў няма. Добра, працягваем. 6 розных персанажаў. Зразумела, хтосьці больш-менш падобны на другога, архетыпаў мясцовых класаў тут не супер так шмат, але ж ёсць чаго выбраць. Псайкеры і навігатары, мясцовыя чараўнікі, што з дапамогай псіхасілы калечаць ды лечаць, ды турбуюць варп-завесу. Можна сказаць, гэта тыпу мясцовае абмежаванне па мане. Бо як толькі ад выкарыстання тваіх скілоў шкала запоўніцца, дык можна і бед нарабіць. Звычайныя жаўнеры, што пілуюць ворага ланцуговымі мячамі, яшчэ адной візітнай карткай серыі, стралкі, сёстры бітвы з болтарамі і, канешне, касмічныя дэсантнікі. Я ўжо набегаў шмат часу, аблётаў усе дасяжныя пакуль сістэмы і хачу спытаць, дзе мой касмічны дэсантнік? Я яго толькі на карцінках бачыў, ведаю, што ён будзе, але ж колькі можна. І так, вы толькі што даведаліся, гульня вельмі даўгая, як мне падаецца, я яшчэ і паловы не прайшоў за 70 гадзін. Напрыклад, тут ёсць касмічныя баі. Даволі, дарэчы, цікавая рэч, зроблена не абы было, і карабель можна паляпшаць. Ён мае свае скілы, у каманду кіравання наймаць сваіх сапартыйцаў адпаведна іх перавагам, гарматы розныя, потым пакрокавая баёўка і даволі, скажу, непростая. Дык я да таго, што першы бой адбыўся толькі на гадзіне 25. Так што памер гульні ўражвае, ці я занадта павольны. На гэтым жа караблі лётаем паміж сістэмамі з дапамогай навігатара, што пракладвае праз варп свае крывыя сцяжынкі. Пералёты розныя ад проста небяспечных да смяротных, і амаль кожны раз нешта здараецца. Варп – гэта такі паралельны сусвет, праз які можна хутка праляцець у патрэбны пункт у нашым свеце.
такія парталы. Але мясцовым жыхарам варпа дэманам такі безбілетны праезд не падабаецца і яны ўвесь час хочуць напаскудзіць. Часцей проста пазабіваць усіх, ці прымусіць звар'яцець палову каманды. Так што пералёт праз пару сістэм можа зацягнуцца на дадатковыя раптоўныя бойкі і квесты. А калі даляцелі куды трэба, аказваемся ў самой сістэме, скануем мясцовыя планеты і астэроіды на прысутнасць рэсурсу, што можна здабыць сабе ў кішэнь. Ці якога пункта цікавасці з квестам. Ніякая Старфілда з гуляннямі, самарэдка, пара невялікіх лакацый. Непасрэдна партыйныя баі ўжо самой каманды доўгія, гэтых вашых персанажаў толькі 6. А ворагаў на такую банду, зразумела, трэба паболей, так што чакайце перавагу мінімум удвая. Максімум бачыў за 30 ворагаў, хоць яны не самыя былі небяспечныя, але ж лічба для такіх РПГ ўражвае. Як звычайна, мы маем пункты на перамяшчэнне асобна і на дзеянне асобна. Асноўную атаку можна здзейсніць толькі адну на ход, праўда, потым са скіламі і прадметамі у іншых з'явяцца дадатковыя магчымасці, зразумела, але механіка прыкладна аднолькавая. І вось пакуль усе паходзяць, пастраляюць, дык самае простае сутыкненне пацягне хвілін на 10, а калі бойка сур'ёзная, дык і на паўгадзіны. Нічога новага зноў жа для падобных гульняў, але гатовым трэба быць. І трэба яшчэ быць гатовым да лютага Friendly Fire, то бок сяброўскага ўрону. Ён тут залятае проста на ура. Умоўны стрэл па вобласці ці чаргой у пэўным кірунку разлятаецца на ўсіх без разбору. Ворагі, якія не могуць трапіць у героя праз няроўнасць характарыстык паміж імі, сваімі жа атакамі добра нам дапамагаюць, пакасіўшы сваіх. Праўда, тут ёсць і адказачка, што тыя ж нашы NPC-саюзнікі, што іншы раз з'яўляюцца па сюжэту ці па квесту, могуць з задавальненнем, страляючы па ворагах, зачапіць вашых сапартыйцаў. Бі сваіх, каб чужыя баяліся. А так усё па класіцы. Ходзім па чарзе ў залежнасці ад характарыстык, хтосьці танкуе, хтосьці накідвае розныя ўзмацняльныя пасілкі, хтосьці наносіць вялікі урон зблізку, хтосьці здалёк. Ёсць моцныя скілы і гераічныя акты, унікальныя для архетыпа і якімі можна улупіць, калі запоўніцца моментум. Такая шкала натхнення за паспяховыя дзеянні. Ці шкала варпа, якую я ўжо згадваў, яна запаўняецца праз выкарыстанне скілоў псіхасіл вашых псайкераў і навігатара. Калі яна запоўніцца, дык чараўнікі робяцца проста небяспечнымі, бо з'яўляецца рызыка атрымаць нечаканы дэбаф, ці урон ад варпа, ці ўвогуле немагчымасці карыстацца скіламі. Так што трэба трымаць баланс. Розныя боты, пальчаткі, шлемы, упрыгожванне, агументы не павялічваюць, як звычайна бывае, нейкі агульны паказчык брані, а нясуць выключна плюс да канкрэтнай характарыстыкі ці проста скіл. Боты на спрытнасць ці пальчаткі на шанс скрыт-атакі і так далей. Браню падвышаем толькі самой бранёй і скіламі. Гэта да таго, што трэба шмат унікаць у навыкі, таленты, архетыпы і разбірацца, што на што ўплывае і што за што адказвае. На гэта прыйдзецца выдаткаваць шмат часу. Не дзіўна, што мой лічыльнік у Steam ужо перасягнуў 70 гадзін. Шмат рознай зброі, кулямёты, зразумела, розныя болтары, посахі, ланцуговыя сілавыя мячы, баявыя сякеры, проста карабіны з дубальтоўкамі, мельта зброя, лазары і ксенаская тэхніка. Страляй трап на адзін раз, ці накрывай вобласць градам стрэлаў, ці гранаты кідай, ці чаргой, і не забывай пра Friendly Fire, карацей, выбраць ёсць чаго. Першыя 10 гадзін я ўвогуле мала што разумеў, бо іншыя механікі тут сапраўды незвыклыя, напрыклад, адсутнічае гандаль у звычайным выглядзе. Смецце і розныя ламачы мы также збіраем з трупаў, проста прадаём не напрамую, а аддаём за рэпутацыю гандлёвых фракцый, якія з часам за гэта будуць выдаваць нам розныя рэчы па дасягненні ўзроўняў і фактару прыбытку. Гучыць крыху заблытана, але проста і насамрэч неблагая сістэма. Першы час я не мог зразумець, дзе мае грошы і што рабіць з хлам'ём, якой я назбіраў. Сама гісторыя не супер нейкая вау, але і не выклікае нудоты і не падобна на падлеткавае чтыво. Звычайныя здрады, забойствы, разборкі, ксенасы і вось гэта ўсё. Мы, як вольны гандляр і гаспадар пары сістэм, вырашаем шмат пытанняў на месцах, тыпу нейкія бунты, эпідэміі, што пабудаваць на калоніях, напады дэманаў на карабель у варпе. Так што, ў прынцыпе, ёсць чым заняцца.
Большасць, канешне, проста тэкставыя квесты, дзе таксама шмат праверак характарыстык персанажаў і зроблены даволі умоўна для разнастайнасці. Але і пабадзяцца па закінутых базах, караблях прывідах, што дрейфуюць без каманды, і таемных храмах на аддаленых планетах таксама прыйдзецца. Калі пачаць падсумоўваць, дык абавязкова трэба для агульнага, не самага высокага, на мой густ, візуальнага складніка, агульнай якаснай пасрэднасці для 23-го дадаць яшчэ шэраг тэхнічных пытанняў, якія магчыма выправяцца з патчамі. Іншыя скілы, гаворка ідзе выключна пра літаральна пару, немагчыма праверыць, ці працуюць яны ўвогуле, бо ніяк не паказваюцца, не бачны ў логах, а да ўнутраных схаваных алгарытмаў мала даверу. Бо разок выкідала, завісала, і падчас бойкі, напрыклад, вораг мог проста бясконца бегчы ў сцяну, і немагчыма было яго забіць. Магло не паказваць уроны і іншыя дробязі, якія цалкам насцярожваюць, і ты часцей захоўваешся на ўсялякі выпадак. Але пры ўсім я ж нагуляў нейкую яе 70 гадзін і дагэтуль хачу працягваць, бо яна мяне зацягнула. Мне цікава наладжваць каманду, вывучаць скілы і, канешне, галоўнае, цікавыя і месцамі складаныя пакрокавыя баі. Магчыма, я, канешне, сапраўды ўзяў занадта вялікі мех авансаў і даравання ў гэтай гульні за конт сеттинга і майго жадання нарэшце разабрацца і паглыбіцца ў лор Вархаммера. Ці, магчыма, пакуль не трымаю свайго касмічнага дэсантніка, чорт бы іх усіх пабраў. Перад пачаткам гульні я, як сапраўдны РПГшнік, вырашыў адыгрываць ролю вернага сына імперыі і абіраю часцей варыянты ў дыялогах і дзеяннях, што адпавядаюць дагматыку. Напрыклад, на планеце частку насельніцтва закранула ерась. Даставай ядерную зброю, зараз будзем вычышчаць. Хтосьці апантаны дэманамі, не жадаючы таго, правёў іх на карабель, не разважаючы пакараць на месцы. А з забаў на ўсепланетным свяце майго ўступлення на пасаду вольнага гандляра толькі малебны ды царкоўныя песнапенні ў імя бога імператара. Ніякіх гэтых вашых танцулькаў. Так што весялюся ў гульні як магу. І аматарам пакрокавых і партыйных РПГ я бы параіў паглядзець на яе. Проста мінакам наўрад ці. Бо яна не паддаецца казуальнай. А ўразіць неадданага аматара ролевых гульняў, як гэта змагла Baldur's Gate 3 за кошт шчыльнай і якаснай працы над усімі складнікамі гульні, яна проста не здолее, не той узровень. Са сваімі хібамі і недахопамі, але заходзіць у катэгорыю добрага серадняка, у які можна гуляць і нават атрымліваць асалоду. Што маем? Доўгая гульня з добрымі баямі на зямлі і ў космасе, сярэднім і дзякуй непасрэдным сюжэтам, хоць і я і не дайшоў да фіналу, можа там будзе супер які твіст, чорт іх ведае. З тэхнічнымі і візуальнымі недахопамі, але ў прынцыпе геймплеем гэта ўсё кампенсуецца. Ну і трэба рыхтавацца да шмат чытаніны, канешне. Ну і галоўнае, лор Вархаммера як асобная нагода. Гуляю, а паралельна ўжо праглядаю на YouTube вялікія відэа па сеттынгу, бо там аказваецца шмат усякага цікавага, лагічнага і прапісанага, а не проста чалавекі супраць эльфаў у космасе. Ухваляю. Ну што, сябры, дзякуй за вылучаны час. На канале Відзік пачаўся выпуск гульнявых навін, так што запрашаю на прагляд. Дзякуй вялікі спонсорам на Patreon і YouTube за вашу падтрымку, і цяпер, калі я зарабіўся блогерам на ўвесь час, дык ваша падмога неацэнная. Усё гэта толькі праз вас, і калі ёсць тыя, хто хоча і мае магчымасць далучыцца да суполкі неабыякавых людзей, спасылка на Patreon у апісанні. Ці націснуць пад відэа «Далучыцца», ці дзякуй, пакінуўшы вылучаны каментарый тут на YouTube. З вамі быў Рудзі, усіх і кожнага абдымаю, і да новых сустрэч. Таксама на Твічы.